Чарговы дзікі чэлендж лукашэнкаўцаў. Чыноўнікі апошнім часам любяць запускаць розныя флэш-мобы, якія прысвячаюць любой нагодзе. Напярэдадні дня перамогі Упраўленне спорту і турызму Мінаблвыканкама распачала онлайн-чэлендж 80 крокаў да перамогі. Адно з яго заданняў выглядае вельмі дзіўна. Чыноўнікі прапануюць прытрымацца 125 секунд, стоячы на адной назе з кнігай на галаве. Гэта нібыта адсылае да блакады Ленінграда, дзе ў самыя цяжкія дні выдавалі ўсяго па 125 грамаў хлебу. Лукашэнкаўцы заяўляюць, што, цытата, «Кожная секунда – гэта сімвал мужнасці тых, хто выстаяў у тыя страшныя дні». У чэленджа ёсць і іншыя заданні, напрыклад, скачкі «Зорка», каб трэніраваць вынослівасць у памяць пра контрнаступ пад Масквой, або хада ў паўпрысядзе. Арганізатарам гэта нагадвае пра партызанскія атрады. У соцсетках ужо з'явіліся першыя відэа. На адных заданні выконваюць дарослыя педагогі, але на большасці ролікаў дзеці. Стаяць на адной назе з кнігай на галаве прымушаюць цэлыя класы.